prontinho pro teu carinho aproveitar. Eu quero é mais dançar contigo, meu amor desatinou. Eu quero a vida toda comigo, aonde for você eu vou. Eu quero é mais dançar contigo, meu amor desatinou. Quero a vida toda comigo, aonde for você eu vou. A minha casa fica pertinho, e se for longe tudo bem. O meu amor tá bem prontinho, cheio de carinho pra te dar. Eu vim aqui e muito longe, aonde o vento me levou. Chegou aqui pro meu benzinho, devagarinho, amor. Vem comigo, ser sempre feliz. A vida traz tanta tristeza, mas olha, o abacate tá no ponto pra poder degustar. Olha, tá bem maduro, queimãozinho pra se lambuzar. Ah, um abacate maduro gostoso pra comer. Alô? Aba, О, que bate com a camole também fica bom. так повинно було Quando a gente записати. acredita О, nas вітаю всіх, loucuras бачу, da що cabeça, працює. minha preta Вітанечки dança, Льоха, вітанечки Містер Біт Потейто, Стейбл Хаотик. Що ти сам собрався малювати? Помада галёную женщину на листерке. Блін, Каліп. Я мав гэта рабіць. На сёння тэставы стрым мы паглядзім на гадзіну одну вось гульню пра маляванне. Не ведаю, атрымаецца ці не атрымаецца. Зараз глядзім. Ну трэба карацей ўсё роўна, каб хтосьці удзельнічаў у гэтай гульні, бо калі будзе толькі адзін, то ў гэтым сэнсу не шмат будзе. Тю-тю-тю. Так, давайте переключатися на сцену, яку я зробив. Ну, я все роблю тут. Так, а де тут є? Вам дарк камеру ще, щоб було візуально щось бачне. Так, пишите плюсики ў чаце, ці штосьці, каб я разумеў, што бачны экран і дзесьці, канешне, можа штосьці нашвірнуцца. Наяпнуцца, так мовіць. Тю. Так, а зараз мне патрэбна стварыць руму. Тю-тю-тюн, тю-ру-тю-тю-ру-тю-тюн. Так, давайте раунд 100. Час на раунд.
Звісно, гэтага нічога не пабачыце. Так. Карацей, у чым сэнс? Бачыце, у вас ёсць, падаецца, вам павінна быць бачна, ёсць холст з гульцамі, я не ведаю, наколькі там бачна ці не. Асноўны холст і справа яшчэ такі невялічкі панелька, хто даяднаўся да гульні. І калі хтосьці камусьці спадабаецца, то можна ўвогуле далучыцца да гульні праз лобі, праз сам код. Але ў чым гульня? Карацей, я пачну зараз маляваць якісь-то словы, вазьму самы звычайны пак беларускіх слоў, які былі пераведзены шыі, вядома, і мы будзем спрабаваць угадаваць праз чацік гэтыя словы. Давайте я трохі музыку цішэйся зраблю. Не ведаю, наколькі громко у вас гэта гуляе, падаюсь, што не перашкаджае. Так, тэстовы раунд. Так, налады я захаваў. Пачаць гульню. О, тут такія складаныя словы будуць зараз. Мы з простага пайдзём. Ну, я такі яшчэ сябе малявач, карацей, таму... Тебе б крыху гучней мяне, да? Я магу зрабіць трохі Spotify цішэй і трохі сябе зараз... Ну, гэта максімум, падаецца, што я магу. Тут будзе прышпіл з перакладамі, канешне, што, вядома, можа быць вельмі... не вельмі добры пераклад, але... Тут бачна яшчэ на версіі ёсць яшчэ хінт, аля ось колькі там літар дадатковы. Ну, амаль што, толькі там качатак не такі. Ну, Лёха, гэта не гліс, там 4 літары всього. А, так засталося, падаецца, сколькі тут? 5 секунд, і вы тады гэта не адгадаеце, да? Nobody guessed, time is up. Вось бачыце, у вышыні ёсць такім колерам паказаных слоў, якое было замаўленая гульня. Так, давайте далей, што тут прапановваюць? Ну, вядома, што, можа быць, гэта не так называецца по-беларуску, але... Давайте паспрабуем. Змееш тут маляваныч, канешне. Блін, а як гэта малюецца? Блін, чакайце, у меня прасторавае мысленне як-то не зусім дрэнна. Бля, як тут? Блін, людзі гэта малююць. Можа, вось так? Дзе яшчэ? Да. Блін. Так, давайте другі колер, можа. У меня тут яшчэ ёсць іншыя. Блін, гэта будзе. Было... Я все равно не ведаю. Карацей, да, ну вы разумелі, да? Типа тут вось так, напрыклад. Яйкі, шары, ну не падобна. Блін, как это нам намаляваць? А, хтосьці, да? Нажніцы, да? Хтосьці Stable Chaotic, да, адгадаў.
Вось, добра, добра. Добры пачатак з такіх малюнкаў. Віншую. Так, далей. Блін, а як тут таксама намаляваць? Ёсць тут прамавух? Нет, не той колер. Це аліўка. Карацей, трэба, каб хтосьці ось прыходзіў, мне дапамагаў маляваць, бо я не зусім в гэтым штосьці разумею. Ну, добра, да, ось. Бачыце, у вас яшчэ ёсць там point, я не ведаю, там, можа, трохі больш трэба зрабіць. Так што там, хто малюе, гэта там 1 падаецца point, хто адгадаў, то 2 поінты даецца. О, што гэта такое? Давайце, гэта, можа, я змагу намаляваць. Трэба якісьці колер тут яшчэ абраць. Ой, так, не тое. Звычайны пендзель гэты. Блін, трэба болей. Тэст на біполярнае расстройства. Так, маланка, ну так, дзесьці там. Можна яшчэ што зрабіць? Яшчэ даць дождж, мабыць. Не ведаю, бачна ці вам, ці не. Так. Мне кажется, здаецца, можна было б яшчэ час болей паставіць на той конт. Калі хтосьці хоча далучыцца і хто сядзіце з кампуктара, вось трымайце спасылку. Верагодна, вы зможаце далучыцца калі захочаце маляваць разам. Можна запініць? Можна запініць. Гэта пакуль самы просты пак. Я просто думаю, що там взяць пак. У меня ёсць тоже нароблены шаі, які пра фільмы, і там увогуле будзе жах. Так, давайте я это, если я паспею націснуць. О, файны колер, дарэчы. Ой. Як тут трэба патрапіць тут? Не. Ну да, но не. Не, як-то ну там ось так ідзе. Ну, зразумелі, карацей, хто как малюе. Ну, падобна на ружо, але не ў той бок, там ось калі ёсць яшчэ там вока. О, бінокль. Таблхаотик у него добра атрымліваецца. О, хтосьці далучыўся, да? А чым гульня скончана? Чым это раунд толькі 5? Давайте яшчэ раз хуткі перезапуск гэтага пакоя. Таўкач. Так, это мы не будем маляваць. Так,
Стрэльба, дзякуй за павагу, смутак, мядзведзь. А хтосьці хацеў далучыцца, бачу, што там быў якісьці чал прыходзіў. Спрабуйце яшчэ раз, можа так атрымаецца. Ну так, атрымалася. Вядома. Так, ну, выглядае грабельна на самой справе, я думаю, будзе горш. Так, давайте далей, што тут ёсць. Блін, ну гэта складана. Гэта фураж малюецца. Так, трэба яшчэ дадаць якісь-то падобных колераў. Я не памятаю у войску, як гэта, ну, гэта званне. Сапраўды, сколькі там зорак? Ну, дзесьці ў той, да, ход, ну, у гэты шлях. Ну, проста, можа, зоркі не такія вялікія. Ну, близенько. Это был капитан, да? Так, капитан был. Так, хтось долучыўся, що не працуе, можа не працуе, дайце я пагляджу. Пу-пу-пу. О, Stable Chaotic долучыўся, бачу. Я спадзяюся, што нам проста чаргу дадасць на маляванні потым. І зачыне задаволеную пысу прапаракі нешта скраў. На жаль, тут у чатик не пішце, што я там пісаў. Дзе? О, зараз, падаецца, Stable Chaotic малюю. Не, ну павінна тебе працаваць, нічога сабе. Я таксама магу гуляць. Няма іншага як бы сінхранізацыі з таго чата туды, я зразумеў. Можна было бы падумаць пра гэта. Гэта што было яблык? Так, зараз я тады. Як людзі малююць? О, ну всё. Так, я перазапусціў гэты пакой. Так, чамусьці меня зноў, тады я зноў малюю.
Я магу нават пратэсціруем функцыю прапусціць маляванне, каб хтосьці іншы мог зрабіць. Не, ну гэта дзірка якаясь. Гэта я ведаю. Кніга яно трэба яшчэ якісьці, калі яно ты перамагаеш, усё роўна паказвалось, каб словы пераможцы быў якісьці залік, было бы файна, больш user experience. Блін, я не паспеў выбраць. Похож на агурок. Так это будзе так? Можа гэта селіва? Жоўтае штосьці? Для колькі там? Там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 літр. Невядома. Абрыкос быў? Ні халеры сабе. Блін, ну файна. Так. Што мне тут? Як ён? Што? Як ён малюецца? І тут трэба да, падобна да янута, канешне. О, Курбай здагадалася. Так не, так потым паказваецца, калі адгадваюць, ну чамусьці не заўсёды. Можа, я не пабачыў. Давайце паспрабую. Як гэта? Хто так хутка нагадаў? Так, Twitch-чат перамог з 8 поінтаў. Так, мы далей?
Мы наступным разам ось гэты раунд ось простых словаў згуляем, а потым яшчэ паспрабуем яшчэ адзін пак, які пра фільмы, там ну, увогуле будзе складана. Ну такое, блін, так файна атрымліваецца. Можа гэта не. Толькі тут блін, я не так напісаў. Мгм, так. Ну, гэта павінна быць проста. Што гэта такое? Ну, я не паспеў, да. Калі хтосьці хоча далучыцца, тут ёсць яшчэ спасыл. Ого! Аднім пяром намаляваў там. Ёсць пасылка запіненая. Падобна на якусь-то ноч. Там же 5 літр. Ну так, это зорка была. Якая Лёха Рыкат? Што ты выдумляеш? У меня есть для гэтага нават прылада, блін, не такая зручная, она. У меня затрымка. М. Тут, дарэчы, падаецца, там, да, было правільнае слова, але можа па перакладу там не так шыішка пераклала. Ну, чамусьці больш на ўкраінскі лад. Это... Труба, мне падаецца, да? Адгадаў. Во, так. А хто малюе зараз? Я, так. Ну, тут даволі вось гэтым паке простыя словы зроблены, каб проста можна было паглядзець, як яно ўвогуле працуе. Ну, таму што гэта ўсё самаручна напісана. Ну, як самаручна напісана? Блін, это не так жа робіцца. Так? Блін, яшчэ было б добра піпетку дадаць, можа быць.
Додатково, щоб можна було колери копірувати потім. Вось, добра. Давайте паспрабуем іншы пак. Я гэту гульню гэтай зараз стапану пазмяню. Хаця вы можете, я пакуль кіну на Stable наступны ход, а зараз папрабую зрабіць іншую. Можа, там будзе цікавей. Так, 20. 300. Films. Так. Трэба змяніць тады пайсці код. Спадзяюся, спрацуе. Так. Студія. Вось, гэта пачаць гульню. Вось гэта будзе пак пра... Раскінув пасылку, гэта будзе пра якісь-то фільмы ёсць яшчэ. Можа будзе складана, если хтосьці хоча, то можа далучыцца. Блін, а тут складаныя словы. Карцей, вось зараз будзе пак з... Вось, бачыце, там нават падказка, яна такая там з 2 слоў атрымліваецца гэта ўсё. Як то гэта малюецца? Можа, вось так. Спрабуем маляваць. Я не ведаю, як малюецца. Можа, схематычна проста паспрабаваць намаляваць. Ой. Карацей, гэта вось было перакладзена шыі назвы фільмаў з Кінапоіска ці дзесьці. І, ну, не ведаю, тут трэба, карацей, маляваць, каб яшчэ можна было злучаць гэтыя словасказы і гэтак далей. Чтоб можна было зразумець, як бы, аб чым ідзе гаворка. Можа, я яшчэ пакуль... Я нават дадаў больш, як бы, гэтых па таймінгу часу. Хоць цяганіка. Ну, падобна, да, вось я хацеў намаляваць цягнік да гэтага, але сам... Вы можете пабачыць, што гэта не адно слова, вось там, если вышэй ідзе, там падказка ёсць, там адно слова, прабельчык, іншае слова. Вось, да, Eternal Express, да, падобна, толькі ўжо больш на беларускую. Што так замаляваць.
Та-та, та-та-та-та-та-та. Ну що, мне подказку вам якусь тут дадаваць можа? На карце я намаляваў вось справа гэта зямля і там вось як бы палярны гэты кол, не ведаю, круг. І гэта будзе першае слова. Давай літару. Блін, тут, падаецца, няма гэтага па таймінгу, каб ён дадаваў літару. Надо будзе так сама гэта прыдумаць, але, ну, падаецца, яно пачынаецца з, ну, я ўжо сказаў, першае слова, ну, вот, палярны. Вам засталася яшчэ другую. Ты сам скажы, якую. Цяжка? Во, да, гэта быў палярны экспрэс, карацей. Ёсць такі фільм ці не. Давайте яшчэ раз паспрабуем. Ну, гэта павінна быць проста. Там толькі две літары. Бачыце, там толькі 2 літары. О, Пурбай. Так, а чаму? Ты прапусціў? Ты не хочаш маляваць? Не, давай ты будаш маляваць. Ці гэта там штосьці не спрацавала? Ці там няма простых словаў? Нават не чуў пра такое кіно. Мы? Мне падаецца, дзесьці ёсць такое. Ага, там слова, які я не ведаю. Зразумеў. Окей. Блін. Так. Я не ведаю, я спрабую намаляваць, але я не ўпэўнены, што мне атрымаецца. Ой. Трэба пакрупней зрабіць. Там яшчэ ёсць вот такія. А яшчэ я забыўся дадаць. Ну, гэта максімум, што я магу зрабіць тут. Ой. Ці намаляваць. Спадзяюся, што гэта тое кіно. Так, што вы там пішаце? О, хтосьці нават адгадаў. Пурбай. Таксама выдатна атрымліваецца. О, штосьці добрае здалося, Stable Chaotic. Так, гэта адно слова якоісьці. Схожа на мапу. Падобна.
Чамусьці гэта прыходзе. А, зразумела. А як яны пішуцца? Блін, можа не так, колькі літар. А, да, можа быць. Ну, засталося толькі адпаведнасць беларускай как-то знайсці, канешне, там можа быць не заўсёды так. А, во, Грэнландія. Во. А як я напісаў? А, я там забыўся пра літару. Да, ўсё з памылкі. А, ну всё, да. Зразумела. Блін, тут няма добрых. Вельмі складаны там. Ого. Якоісь-то кіно, дзе муві, так, дзе ёсць слова, потым чортачка, 2 літары, яшчэ штосьці, прабел, і гэта другая частка якаясь. Гэта чарапаха падобна. З кіно з чарапахамі было. І слишком шмат словаў. Кія. А, блін. А можа гэты там, дзе... Я ведаю. То вось гэтае кіно, да, было? Да, вітанушкі, паладзін. Блін, що взяць? Давайте вось гэта паспрабуем. Хаця я не глядзеў гэтае кіно. Ну, можа, гэта проста вось адпаведнасць адразу назвы. Чалавек даджу, Спурбай ведае. Можа, глядзеў. Складанасць капец. Ну, блин, да, ну, типа, это цікавей, что, типа... Ну, и плюс еще я не модерировал то, як оно пераклана, потому что там вось каля 1000 гэтых назваў, і там якасць як бы незразумелая. Ну, гэта, канешне, да, самае вялікае возьму. Танчики рэйдерам заўсёды не умеў маляваць гэты чалы. Шо вы, як ваша рэтара? Перамаглі там трохи покутаў. Усё прыем. Танчики, Роберці, дякую за фолу. Усе, хто нас чує, рихтуйте вушки. Давай, диявол. Вітаю. Не, модерна. Блін,
сімі пляма з чырвонай зоркай на белым фоне. Вось гэта дакладна як я малюю. Можа дам потом падказку, калі будзе далей. Вітаначкі анігілятар, вітаначкі Potato. Малайцы, што перамаглі. А які? Ну карацей, да, тут же можна яшчэ тут дамаляваць, паспрабаваць дапамагчы. Сцяг такі, як ён малюецца. Так, нейкая частка капітана... Да, яна. Так, дзякую, ўсё прайшлі. Да, малайцы. Югославія не падобна. Капітан Амерыкі, так, гэта кракадзіл, да. Potato, да. Ой, ватафака. Таксама Капітан Амерыка, паўночны баец, Капітан Югославія. Я не ўмею маляваць, не памятаю, як там гэты сцяг. Але там, карацей, у другой часткі гэта там ёсць адзінка. Карацей, гэта Марвел, да? Вы зразумелі, што гэта Марвел. Зімовы салдат. Ось амаль. Блін, ось апошняе слово цяжка вось намаляваць. Калі зарубалі, калі ты абураны і ты ідзеш помсціць, падаецца. Помсціць. Там вось падобна. Я, можа, пакуль намалю штосьці яшчэ. Пялюшка какая-нибудь. Wonder Woman. Не. Там ось як... Ведаеце, там у Беларусі ёсць вопратка, там першая, вось гэта вось. О, амаль паладзін. Толькі тут з перакладам ад шыі можа быць трохі гэта, там іншы канчатак. Не мсціўца, а заканчваецца на вец. Я не ведаю, можа, это адпаведна украінскай мове. Во, дакладна так. Толькі тебе трэба пунктуацыю яшчэ дадаць, потому што ён, двукроп'е трэба дадаць, ён тады падлічыцца. О, да, спрацаваў. Всё. Дальше Table Chaotic. Хтосьці далучыўся, да, яшчэ да малявання. Можаце там змяніць, падаецца, ёсць імя. Калі што. Божухна, як все складана. Так що так. Так, якось акенце. Дык на сайт трэба заходзіць толькі калі маляваць збіраешся. Да, за сайт можна зайсці, калі ты збіраешься маляваць, бо гэты плеер гэта я. Все, зразумеў. Тут з чатам, карацей, если ты можаш, на гэты конт ты можаш не маляваць, але гуляць праз сайт, і тады там як бы ты адгадваеш праз сайт. Ты можаш как бы тут і праз чат адгадваць. О, гэта можа на матрыцу падобна. Які там уголі? Добра.
Пиу-пиу-пиу. Это сцена с Киану Ризом, где он... Матрица... Блин, як там другая частка называлася? Перапампоўка. Это будет там цікава. Перавантаживать. Перезагрузка таки будзе. О, файн. Паладін нават згадаў. Мама улюблёнае кіно, але я яго не гэта не намалюю. Блин, ну можна паспрабаваць, але не падабаецца пунктуацыя, дайце я скіпану, можа у стейблхаутик там лепей будзе словы. Матрыца лепей было спыніцца на першай часткі, ну так, можа быць, самы выдатны. Ну, гэта якісь-то вядзьмар. Можа быць. Блин, хутчэй. Не столькі, не? 10 літр. Вядзьмары сколькі не хапіла? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хапіла 2. Яна? Таночки, панікі, русы. Як ваши справы? Давно вас не бачылі. Ну як, давно. Бачылі, маляванне ідзе, таму. Марка? Вядзьмарка? Вядзьмарка. Не? Што, дзе яшчэ дапусціў? Калі жадаеце, можна далучыцца. Вось людзі, якія маюць маляванне, ну што ўсе з памылкай. Та мы не баракі не абцёсаны. Вядзьмар. Хто ведае, пішыце ў чат, я не ведаю. Праз Е, можа, там, да? Не, так? Блін. Нор толькі траблы тэхнічныя са стрымамі. Зразумела. Зразумела, няўдатна мне ўсё вылетае апошнім часам. Пішы, на якой пазіцыі. Там ёсць свае добрыя моманты ў другой час. Таксама, напрыклад, але цалкам, як мне падабаецца, было б лепш пакінуць больш адкрыты канчатак, а не як раскрываць свет, пакінуць стаць на фантазію гледачоў. Ну, калі гэта ўжо было. Другая літара. Да? Праз А пішацца? Не разумею. Памажыце мне. Мне аж сорамна. Ну, вядзьмарка. Другая літара гэта праз Я. Ну, вядзьмарка. Напэўна. О, я як пісаў, я можа зноў там пераблытаў, мне падалося. Вядзьмар. Я забыўся ўжо пра мяккі знак. Што быў той такі фільм. О, гэта прышпільна будзе. Я ніколі не бачыў. Так. Трэба змяніць. Ой. Не ведаю, што за кіно.
13 ось не ведаю, 13:01 ёсць такое кино? 13:01. Ну, ёсць фильм ужасов шахастиков Джонатана Глендининга. Великобритания 2010. Ну, конечно, он может там, конечно, не расхлусить, но повинен был брать каких-то источников докладно. Кто это? Человек-паук? Это какий-то супергерой. Человек-мураш? Чему только 6 литров? Ну, Человек-паук, да? Это... Ты просто это человек. Человек с бутылькой. С великой бутылькой. Человек за булдыга. Блин, нема такого кино. Блин, давай ще подказку якусь. Так, несе давай анализы. Что тут написано? Лик? Актор Сміт чорноскурий. А, там же був, да, якийсь супергерой, який... Я не пам'ятаю назву. Малайцом. Хэнкок? Или Хэнкак, може? Я не глядел. О, Хэнкак. Пу-пу-пу. Блін, тут тяжкі якісь то. Не ведаю. Наступним разом може мені пощастить. Чому така транслітерація? Тут що треба модератор було на гэты пак. Я просто не паспеў прамадэраваць і пераглядзець. Гэта трэба хто вось мае гэта ўсё на перакладах, ведае, як што добра перакладаць. Вось мы просто по фану гэта просто 1000 слоў, які вось именно Клод пераклаў, таму гэта звычайна будзе недакладна, як яно у беларускім перакладзе існуе. Таму і складана. Блін, не паспеў націснуць. Калі размаўляў. Раз можа Геннадьевский наед. Ага. Давайте ось это я паспрабую намаляваць. Я не ўпэўнены. Блін. Проблемы з руками.
Такий маленький твар. Гаррі Поттер і некая халера, так, так. Блін, я нават не пам'ятаю, що там за. Ну, может, не глядзеў нават гэтую частку. Чаму ляціць зараз наперад? Ну, вось так, да. Там, калі квіддіч не гулялі, нават там быў такі момант, падаецца, дзе ён там лецеў. О, так, атрымалася адгадаць, не бачу. Так, здалося толькі тут папасці у літары. Келіх? Як келіх малюецца? І? Глядзіце па падказкі, там першыя ось літары, гэта ось нават на 4 яно размочана. Так, другія пішуцца як чамусьці тут ось так. Астатняе, падаецца, было правільна напісана. Трэцяе слова, ось больш на гэта падобна. О, Косці атрымалася прабіцца праз гэтую сцяну напісаных слоў, назвы. Харвей Квін? Задзяўбаў. Ох, якісь-то конь. А колькі тут літр? 5 літр. Хто йде про кіно, дзе чал на конікі з мячом кудысьці. Да? Можа, гэта не з гэтага, да, фільма? Можа, ёсць жа... Як гэта пішацца? Можа, гэта не гэты? Гэта Мулан была? Нічого собі. Так. Не ведаю, як гэта можна намаляваць, канешне. Блін. Хтось догадався навіть.
Нормалёва. Намалёва, намалёва. Паўторкі? Ну, паўторкі бываюць, да. Так ты, да. Ну, яшчэ, да, там ёсць, наверное, трэба якісь-то прафільтрыць, каб былі больш не такія цікавыя словы, цікавыя фільмы без там першая, другая, трэцяя частка чагосьці там. О, так ты маё, мабыць, малюеш. А, ну гэта ёсць паўторка, да. А чамусьці вы абраў паўторку тады? Не, гэта не тое? А, ну гэта больш, да, больш падобна, больш вядома. Блин, я не ведаю. Давайте паспрабую. Правда, я не ведаю. Блин, што мне са стварам звычайна? Ты крокодайл, звычайна атрымліваецца. Што яшчэ намаляваць? Я, мабыць, больш гуляў у гульню такую, чым глядзеў фільм. Выпадкова, выбраў не гледзяч. Что-то у меня чатик завис трохи. Так, а есть connection? Мне выдаецца ёсць. Добра, так. Што вам яшчэ намаляваць тут? Ну, карацей, я изобразіў ўсё, што мог на гэта. Могу толькі тут падмалёўваць. Штосьці. Упс. Вельмі жирна. Пустна. І що я тут малюю? Падказки вам якісь-то даваць ці не? Пацукравая бяга. Ну, па літарах падаецца падобна. А вось гэты чал, які ў цэнтры, ён гэта вось другое слово. Другое слово. З 4 літар
вось ён трывалы такі робіцца. А вось першае слово гэта вось тое, дзе ён зараз знаходзіцца. Дакладна не рокі, але асацыйна кажуць пра чалавека, які вядзе бой. Типа бой. Ну, карацей, другое слово гэта типа тыпу баец. А вось першае, дзе ён знаходзіцца. Яго не клуб. Это другое слово тут. Кававы баец. Не, ну ён звонку знаходзіцца не ў будынку, а дзесьці на шпацыруе. І вось першае там, дзе ён типа ля там вуліцы. Во, вулічны баец, так. Чаму не... Тому що там помилка була. Вось, да, складан. Так, засталося яшчэ 3 раунды, падаецца, і я не ведаю, тады, наверное, скончым, вроде патэставалі, хтосьці захоча, можна наступным разам яшчэ зладзім. Што? Table Chaotic, няма добрых словаў? Я таксама няма. Слова гэта не ведаю. Ну, таму што там не самыя якасныя, мабыць, трапляюцца. Для якіх намаляваць. Малюю па частках. Кажаш, першае слово гэта апельсін. Наступны... О, тут какое-то вялікае. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14 слов. 15 літр. Ну так, мы мышкой малюем тут. Нема пакуль здольнасці маляваць праз тач. О, гэта што, танк? А чым малюем у браўсеры, там ось ёсць пасылка вышэй. А нема спасылкі? Уже адпінулась? Блин, чаму нема спасылкі? Ну вот manual and pin. Broken Ball. О, быў такі фільм, які пра чала, які ўсё раз'юшчваў. Як это назовецца? Не так, як будзе на беларускую, гэта пераклад дакладна ці не. Типа ля разбурэнне якое-нибудь. О, ў рэжыме онлайн бачна, як змяняецца малюнак. Ну, тогда. Разбурэнне. Нет? Колькі там 13, не хапае літр. Crack. О, хтосьці далучыўся яшчэ да малявання. Можна змяніць імя, калі што. Множны лік. Crash. Лік у людзі. Лік плюс людзі. Разбуральнік, Я не ведаю больше, як тут дакладна.
А, разбуральники, нічого собі. О, що тут? Блін. Нема добрих слов. Раз. Як червоний чал якийсь. Як на оригіналі, я думав, ми так Demolition Man со Сталоне переклали. Ну, може бути. О, я ведаю, хто гэта. Падобна на... Во, так. Зрозумів. Так. О, хтось долучыўся яшчэ, да? Будзе хтосьці маляваць? Можа, гэта як мас зайшоў? Не? Добра. Можа, гэта будзе ўжо гостам. Блин, давайте я так спрабую. М. Дзе гэты колер такі? Так, першае слова, конечно, да. А вось іншае як тут намаляваць? О, каманд дагадаў. Дарэчы, можете напісаць ідэі пра тое, ось які яшчэ можна пак зрабіць для такой гульні, каб было цікава. Звычайна зараз ёсць пак звычайных слоў і яшчэ вось з фільмамі. Можа, яшчэ якісь там можна зрабіць цікавы. Звычайна ў такіх гульнях, што выкарыстоўваць. Гульні дадаць? Вось да, можа, гульні пак таксама. І кнігі? Ну да, можна і па кнігах. Так, ну да, я, можа, дадам тады яшчэ 2. Ну, звычайна трэба будзе, каб хтосьці, можа, калісьці дапамог з мадэрацыяй ці вось на гэтым сайце, каб можна было рэдагаваць і удакладняць пераклады. Напрыклад, вось здесь клік гуляеш, зайсці і, ну, там зрабіць, напрыклад, хуткі correction, типа пераклада. Было б файна такую функцыю дадаць. Так, гэта маці дракону якаясь, да. Маці смокаў. Гендальф. Не Гендальф? Можа, гэта... Можа, серыял гэты? Ну, вось таксама гульня трону.
Только то не хапае з літар... Winter is Coming. Для прастолу. О, файн. Ну што, давайте яшчэ, можа, зраблю перазапуск гэтага пакоя, яшчэ, можа, трохі пабадзяемся. Зафіксуем, так, мабыць, і тады пойдзем да славу прастолу. Беларускай, здаецца. Ну, блін, можа, там цікава, як ён гэта ўвогуле перакладаў. Я проста думаў, што пераклад будзе дрэнны. Больш дрэнны. Таксіст... не пабачыў. Казі ёсць? Добра. Танчыкі в РВ, як справы? Рады бачыць. Аўгаў. Що павітацца? Вядома, і стрык забраць. Добра, пайду мацоўваю. Файна, малайца. Добра памацавацца. Ёсць? Але калька расейская. Да, вядома. Зялёныя, чырвоныя, сінія чалавечкі. Похожа на якісь-то, можа, футбол ці нешта. Всё, я зразумеў, што ты. Power. Думаю, што гэтыя чарапахі Рафаэль Донателла, гэта вось гэты. Ён так і будзе перакладацца? Магутныя рэнчеры. Ну, вядома. Слова стол агульнаславянская, здаецца, стольны горад, сталіца. Так, гэта ўжо патраплялась нам. Блін, як гэтых чэлах маляваць? Ой, не тое. Я не памятаю дакладна. Па памяці, што там было. Трэба яшчэ аднаго такога намаляваць. Адлерт адключыў пакуль. На вайсмод, блін, ён то працуе, то не працуе, не ведаю. Типа, можа, проста на гэтай сцэне я забыў дадаць яго. Ён утрымаўся. О, міньёны, да. До новай сцэны, верагодна, затрымаўся вайсмод дзесьці не там, не працуе. Хачаць за стрім-ботам штосьці не тое не можа падключыцца. Трэба перазавантажыць. Так, што тут яшчэ ёсць? О, тут ёсць такі... Я не ведаю, што это за фільм, але вельмі падобна, што
до нашай гісторыі са твічом. А если в клетках мозгу гарантыйны тэрмін працы? Невядома. Карацей, это ўвогуле наш, не ведаю, падобна, не падобна, на аднаго з нашага стрымера. Блін, як складана, трэба было трохі павялічыць. Так, калі ён ёсць, то ён хутчэй за ўсё даўжэйшы за жыццё чалавека і танкаў. О, пра яе хацеў ўжо спытацца. Оля, просто я как раз таки вось запісваю табе, як гэтым карыстацца, калі што, если тебе патрэбіцца, зможаш его выкарыстоўваць. Галоўная складанасць знайсці гарантыйны цэнтр, калі што. Ці можна на планшет падключыць графічны? Блін, ну тут гэта больш як вэбаўская праграма, таму тут, наверное, не, ну, здаецца, можна, і падаецца, любы графічны планшет, ён жа просто мімікрыруе ну, более націскання мышкі. Таму, вядома, если там падладкаваць графічны планшет, каб ён там гэтыя івенты збіраў, тады, наверное, мабыць, можна спрабаваць. Ну, і калі што, можна адаптаваць дадаткова. Тыка праз графічны планшет адкрыць браузер нельга. Есть же графічны планшет, а есть же просто таблет. Типа. І праз таблет там просто павінны для гэтай гульні зрабіць так, щоб ён праз тач-івент працаваў, не праз мышку, а праз тач. Можна дадаць, карацей, гэтую здольнасць. Карацей, вы бачыце, тут злева гэта раліф, а вось справа гэта, карацей, інтэрнэт. Я не ведаю. Мы ўжо адгадалі, што ли? Не, вы не адгадалі. У меня чамусь так. Я не ведаю, што за фільм, конечно. Так, просто тут зборка пад'ехала, там быў занятны нон-стоп з учора. Вось дагэтуль не ведаю, у жонкі падтырыў усё графічны планшет. Ксіён. Адзін пісаў табе ў ПМ твітчу, глянь-ка ласка. Што, ёсць у вас дагадкі якісь ці не? Каток залаты лабок. Ну, амаль што. Ось Тейбл Хаотик нават добра напісаў. Толькі тут чамусьці несупадзенне ёсць по супраць не хватае мяккага знака. На то, дзе падобны. Да, вітаю, пан Кірыл Машнінскі. Ого.
Хтось ця брав. Ой, ну так хутка адгадаў, як прышпільна. Як... Ой, тут трэба яшчэ дадаць штуку такую, як кікнуць плеера, калі што, тут засталы connection. Нема добрых слоў. Чым, але неяк не вельмі прыемна глядзець, як уся трасца вытворчасць пераязджае туды. А што за навіны з кітайцамі? Маеце на ўвазе пра камплектуючы для кампуктараў ці пра што гэта? Што за навіны? Што мы не ведаем? Гэта ўсё? Скончаны малюнак? Чалавек. Мне щось не хапае. Гэта дакладна супермен, так? А першае што тады? Чи дапамажыце там. Да. Першае слово, можа, да. Хто загадвае і як малюнак? Ну, у нас там ёсць пакі, карацей, па малюнкам быў просты пак з звычайнымі словамі на 1000 слоў. Вядома, они все зроблены прашчые і не прамадэрыраваны ўсе, што ў мяне няма часу было ўсё глядзець. А гэты пак пра кіна... вяртанне. Супермен. А гэты пак пра кіно якісь там. Там таксама ён не прамадыраваны. Просто вось, каб можна было пратэсціраваць. Так, а гэта што? Памалюю. Плеер, які яго няма. Гэта какое-то кіно цікавае. Я не памятаю.
Не ўпэўнены, што гэта пра гэты фільм. Ці гэта, можа, і не фільм. О, хтось адгадаў. Вока сіняе мора, ну, всё ну такое. Ой, як мах прыйшоў яшчэ раз, хоча памаляваць, паглядзець, наколькі там перакладзеныя словы дрэнныя. Не адгадаў. Не ведаю. Хто, падаецца, тут Якамах адгадаў падводную братву. Так, падобна на аўтамабіль. Падумаў пра глыбокае сіняе мора, не. Там яшчэ ёсць, можна паглядзець, вось калі вышэй на оверлей можна паглядзець, колькі словаў у як хінт ці літар. О, я ведаю, што гэта, можа, гэта... не хапіла. Не умеем лічыць літары. Так, пачакаем, такія-то ёсць. А як, чаму не падыходзіць? О, таксіст. Вось зараз Лепус адгадаў, пан Лепус. Вось уже у твіч-чаце там ужо шмат пацерак. А чаму у нас таксі назавуць гэты фільм? Настрой уже. У нас уже две душы там гэтыя мёртвыя душы у нас тут уже две. Они просто зараз по колу ідуць. Надо даць функцыю, каб можна было кікаць таму, хто стварыў лоббі, каб вось можна было канекшн абрубаць. Калі хтосьці, ну, там падыходзіць. Здаецца, можна здагадацца по хінту. Это спіс, хто на сайт зайшоў. Там, карацей, то, што спасылка не на самы сайт, а адразу на вось гэтую руму, таму ён як бы аўтаматычна ця як гэтага ананімус чаліка дадае. Во, бачыце, зразу хтось адгадаў па гэтаму. Малюнак быў шокоўны. Нікога не было. Плеер на Лепус 81, магчыма, за гэтага не дадае балы. Не, так пачаўся ў плеера 0 балаў. А калі пішаць у чат, то чат як бы перамагае. Там ось ёсць у чат, ён не гуляе, но ён як бы падлічваецца гэтыя балы. Але можна і на сайце, карацей. Калі ты заходзіш праз сайт, то ты аўтаматычна далучаешся да гульні, каб маляваць.
Трэба туды пісаць ці тут. Калі ты там, тады ты можаш там пісаць, і гэта будзе тебе залічвацца на твой рахунак. А калі ты праз чат, то малюю Лёшу, не, пакуль не. У меня, кстати, тут не так імя напісана. Давайте я зменю. Так. Я магу гэта намаляваць таксама. Мы ведаем, што гэта такое. Мы ведалі, што гэта такое, но мы не ведаем. Капец там слова, ну гэта таксама падказка, падаецца. Ну, амаль пурбай, так. Падобна на тое. Только там будзе... я не паспеў намаляваць. Пан Лепус адгадаў. Вот, вось пан Лепус уже на сайце далучаны. І ён праз сайт далучыўся. Ой, адгадаў. Можна таксама яе вывесці. Был хаотик. Да, можна, падаецца, прыбраць вось чат і вывадзіць чат, які вось именно в самой гульне, бо ён как бы злучаны. Тады будзе бачны і тое, хто на гэтым чаце у Твічы піша, і в прынцыпе на гэтым сайце. Падумаю, можа быць, трэба чаты просто змяніць, тады будзе бачна ўсіх. Великая Британія. Да, дадам для оверлея яшчэ, каб чат быў бачны, тады прыбраць трэба будзе чат Твіча. Але там не будзе такіх прышпільных іконачак розных. Гэта вось як бы як паўдзельнічаць. Ну, калі гэта цалкам можна не стрыміць такім чынам, а вось гуляць там з сябрамі там па дыскорду, калі што. Вось тады гэта мае як бы большы сэнс. Тут як бы з інтэграцыяй з Твічом трэба разумець яшчэ, што трэба. Так, тут якісь-то гэты лорды. Кто-нибудь ведае пра гэты фільм, пра брытанскіх лордаў?
О, джентльмены, ні халери собі. Файно. Але там, здається, в тому фільмі такого не було. Не надто лорда, а навіть не то, як британські. Ну так. О, пан Лепус будзе маляваць штосьці. Твіч інтэграцыя яна дадае как бы каб людзі з твіча маглі як бы як асобны вось адзіны арганізм мог таксама набываць балы, іх падлічваць у канцы, напрыклад, хто што адгадаў. Такі амерыканскія горкі. Или шахта, є шахта 8. Яка восьма частка є якогось фільму? А, Супер 8? Нічого собі. Добре. Беріть слово. Блін, я... Зноў па хінту можна дагадацца, калі лічбы ёсць у назвы фільма. Но я не ведаю там, як это дакладна намаляваць. Я глядзеў нават гэты фільм. Але там шмат, як бы... Там, падаецца, была сцэна, дзе ён там ідзе праз гэты раз'юшаны горад. Тут потым, што за жыццё. Можна было б зрабіць, каб лічбы замяняліся на... Ага. Ну, вось таксама добры парадак. Дарэчы, ёсць на сайце такая штука, такая як водгук. І там можна вось гэтыя вось ідэі... Конечно, змагу потым скампіляваць ідэі па чату, па гісторыі, але вы можете заставляць там, напрыклад, яны будуць трапляць там у базу, я магу паглядзець, не забыцца гэта дадаць, потому што ну, на працягу стрыма відавочна ёсць моманты, які можна заімпруваць. Щоб яшчэ было цікавей і зручней. Йо? Блін, тут два словы. Можа гэта... не. Хацеў напісаць Робін Гуд, але не падыходзіць. Все, я зразумеў, хто гэта. Хто маляваў? Блін, ну Тэйбл Хаотик выдатна атрымліваецца. О, якое-то вялікае слово. Што, і каманд будзе зараз?
маляваць. Лесінга была вострая шляпа, не ведаю. А была ў яго ўвогуле шляпа. У него кайбойская была шляпа. Так, якісь ачалы бегуць. Дагані мяне, калі зможаш. Ёсць такой фільм? Людзі Ікс, курносая братва. Тут тут першае проста слова яно з 5 літар. Каўбойская. Спаймай. А, там яшчэ і прабел ёсць. Бачыце там, як гэта трэба? Можа, схапі там будзе, схапі. Колькі там зможаш? Прадытары Л там прочерк. Забі мяне. Трэба яшчэ падказкі. Блін, ну так добра падыходзіць. Що гэта пара? Разумееце? Ды калі не злаві і не схапі, то як? Ну, айдыя. Ну, айдія. А як яшчэ? Супыні, можа, схапі... Прыпыні... Зараз мы паглядзім, што гэта было. Спыні. А, вось спыні, глядзіце. Ой, прабай, трошкі не хапіла тут. А, брыгні мне калі.
Так. Пропуск. Ну, гэта дакладна падобна на папярэдні. Як гэта вы малюеце так. Блін, не так. Як гэта маляваць? Мюзікл нейкі. Там транслітерацыю трэба мадэраваць, фільм Хэнкок пераклала як Хэнкак. Ну так, да. Хто хоча далучыцца, напішыце мне у, не ведаю, у Дыскордзе ці Тэлеграме, там спасылкі на Твічэ ёсць, калі хтосьці хоча памадэраваць. Хуценька можна, падаецца, гэта зрабіць праз сайт. Так, Марыленд хацеў зрабіць як тут яшчэ гэта падказаць. Так. Я браў я проста сказаў, зрабі мне, калі ласачка, знайдзі паведнікі фільмаў, перакладзі гэта на беларускую, як умееш, і закідвай адразу базу дадзеных без мадэрацыі. Так вучымся маляваць. Спідігончик. Там надта прасцей, карацей. Больше як якасць. Другое слово гэта вось чалавек. А вось першае гэта вось што ён робіць, карацей. Так уже падкажу. Бо лепей намаляваць не атрымаецца. Так, у нас засталося 3 раунды, карацей. Так што трымайце свой шанец. Что такое Мэриленд? Чым справа? Вельмі падобна на фільм. Ну так, вядома. Ну, хто не глядзеў, тот просто уже гэтага стоп. Што там было? FMA, я не памятаю, да? Там это... Першы, другі закон Ньютона.
Навошта я гэта намаляваў? Сіла раўна маса на паскарэнні. Другі закон? Ну вось. Хтосьці яшчэ далучыўся там, бачу. Ну, не абавязкова, што назва фільма, ты можаш вось прям як у фільме было з гэтай назвай асацыяваны сцэны, каб яго здагадацца. Але калі ты не глядзеў, то проста ўжо літаральна малюеш штось, то што гэта азначае. Ну, хтось прыгожа так малюе. Вогонь, халера. Які мачэта. Чал з мачэтам якісь там. Вампіруха якась. О! Нічога, Марілен. Відгадала малайца. Так, малює Stable Chaotic. 2 словы. Ну, можа, якийсь чалавек. Чалавек. Не хапае літары. Чалавек ён павук. Дзень народзіны ў чалавека, паецца. Штосьці ляціць у чалавека. Свісціць? А што на свісціць? Хто гэта такі? Джокер, можа, якісьці? Це Марвел? Чалавек свістун? Можа, чалавек славей? Марвел, ага, зразумеў. Стражы галактыкі. А сініх якісь там? Ну, гэта Грут. Вартавыя галактыкі. Ну, не халера сабе.
О, гэта зефірны чалавек, не? Такая асацыяцыя. Ghostbusters, можа. Тут шмат, не вельмі шмат літараў. Ёсць вялікі чалавек, а ёсць маленькі. Я больш нічога не памятаю. Блін, а якое з іх першае слово, а якое другое? Можа паасобку намаляваць? Що за прачува раз пра дарослы велікан? Якая першая літара? Давыд Ілля. Падыходзіць па літарах, але не тое. Ну, больш дакладны твар намаляваў. Танчки, Альсеевич, бро. Дзесьці якаясь вось будынак вялікі, гэта вялікі там чал стаіць і маленькі звычайны чал, а вось гэта вялікі. Толькі памятаю, што там праз такіх фільмаў гэта там якісьці Кінг-Конг, напрыклад. Гэта мульцік пра робата. А, да, быў такі. Як называецца? Зваўся. Горад героя, вось, наверное, Пурбай кажа, да? Да, там такі. Думаю, адкуль гэты падобная асацыяцыя? Так, апошні раунд, падаецца, на сёння. Трэба мне будзе скончваць. Таму зараз паглядзім. О, малюе. А калі абярэ пан Лепус? Не абраў. Добра. 12, ну... Трэба толькі не ўслых гэта казаць. Хаця я прапушчу, можа, Стэбл Хаотик ці Якамас намалююць апошні. Няхай добра атрымліваецца. Не разумею, а чаму так хутка? Ну там падаецца 20, типа 30 секунд даецца на абор. Там был саладуха, нічого сабе. Можа быць. Ну, можна таксама, падаецца, на ладах дадаць, каб час на адбор быў ці быў, ну, быў трохі даўжэй. Magic. Які-то аўтамабіль і з магіяй. Трансформеры. А, ну вось. Бачыце. Ну ўсё, мы тады скончылі на сёння маляваць. Вось такая, типа, прышпільная... Ну, падаецца, працоўная амаль што вось такая штука ёсць. Вось. Можа, пан Лепус на сваіх стрымах паспрабуе пагуляць. А я, можа, дадам яшчэ дадатковых наладах, што я пачуў пра стрым, вось, там, кікплеера дадаць, напрыклад. Таксама, можа, хтосьці можа паможа з мадэрацыяй, калі што, завітвайце, можа, у мяне будзе час на гэта, але я не зусім гэтым разумею. Twitch чат 28 поінтаў атрымаў, карацей, на гэты конт. Вось, таму так завітвайце, а мы зараз пойдзем далей до іншых стрымераў.
Хто, если ёсць на сёння стрыміць? Я нікога не бачу. А мы пойдзем до украінскага стрымера Шоджогі. Не ведаю, бачылі вы или нет, але яна зараз гуляе у Storybound. Нельга сваё слова уводзіць яго маляваць. Вось гэта добрая опцыя таксама Пурбай. Просто можа як опцыю можна дадаць, але звычайна добра, калі быў бы пак, і адтуль ці рандомна дадаюцца словы, або можна падумаць праз Redemption Point дадаваць у якісь-то пак ці вось у сесію гульні іменно тыя словы, якія будуць дадаваць гледачы, і тады было б яшчэ цікавей. Но тады стаіць пытанне, што гэтае слово не павінна патрапляць у чат такім чынам. Его трэба якімсь-то чынам адразу выдаляць, а гэта складана зрабіць. Курса, здаецца, минут 5 таму, там 9 таму, 40 секунд запусціла. Ну, калі што, можа і да пані Курысу пойдзем, если мы паглядзім, што яна будзе стрыміць. Так, а я хацеў яшчэ закінуць вас на канец стрыма, каб вы маглі тут патусіць трохі. А мы пойдзем да вось таксама неблагога стрымера. Вы можете потым вырашаць, куды можете пайсці. Можа нават на радіо голас. А вам дзякуй вялікі, што завіталі. Спадзяюся, што калі попыт будзе, можна будзе яшчэ зрабіць. Завітвайцесь, кантактуйце, прыходзьце, дапамагайце. Вось, потым падключым пейменты падпіскі, і ніхто задарма, вось толькі тых, хто там спачатку будзе далучацца да сервісу і гэтым карыстацца, будзе мець гэты ўвесь набор прышпілаў. Так потым будзем ужо якімсь-то чынам выжываць на Белтвічы дапамогай іншых манетызацыі. Всё, дзякуй усім вялікі і да пабачэння. Накіроўваемся. Морские сябры проблемы развязали и отпочивали, вали. Морские сябры, як морский человек, что не скончил век, что не скончил свой век.